Якія змены чакаюць беларусаў у красавіку? У Менску адключаюць халодную ваду, абяцаюць, што ненадоўга. Ажыятаж на заправках на мяжы Беларусі, пагоня ў Хоцімску і дзіўная бойка ў сталіцы. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Жлобінскім раёне 65-гадовы кіроўца аўтамабіля Kia на 215 кіламетры аўтадарогі М5 Менск-Гомель не справіўся з кіраваннем і ўрэзаўся ў агароджу і дарожны знак. Кіроўца атрымаў траўмы, яго шпіталізавалі. Сябры, нагадаю, калі вы стаміліся ці адчулі сябе дрэнна за стырном, варта спыніцца, выпіць кавы ці гарбаты і адпачыць. Між тым у Хоцімску пагоня. Падлетак на мапедзе не адрэагаваў на сігнал спыніцца і спрабаваў уцячы ад даі. Пагоня працягвалася нядоўга. Юнак кінуў транспарт і пабег, але яго ўсё ж затрымалі. Аказалася, што ў 17-гадовага хлопца не было правоў кіравання, а сам мапед не быў зарэгістраваны. На падлетка склалі 3 адміністрацыйныя пратаколы. Даішнікі заклікаюць бацькоў не дапускаць дзяцей да транспарту без адпаведных правоў. На Віцебшчыне ж 18-гадовы хлопец набыў пнеўматычны пісталет і вырашыў выпрабаваць яго на людзях. У інтэрнаце ён стрэліў у 3 навучэнцаў 2008 і 2009 года нараджэння. 2 з іх атрымалі цялесныя пашкоджанні. На допадзе абвінавачаны заявіў, што не планаваў нападаць на канкрэтных асоб, а хацеў толькі прадэманстраваць аднагодкам сваю пакупку. Цяпер звыш розуму пагражае пазбаўленне волі на тэрмін ад 3 да 10 гадоў. У Магілёве ж 56-гадовая жанчына загарэлася, проста лежачы ў ложку ў сваёй кватэры. Меркавана з прычыны неасцярожнасці пры курэнні на ёй успыхнула адзенне. Пацярпелая прыбегла ў суседні пакой да мужа, які дапамог патушыць вопратку і выклікаў хуткую. Жанчына атрымала моцныя апёкі, яе шпіталізавалі ў цяжкім стане. Красавік прынясе прыкметнае падвышэнне выдаткаў для ўсіх, пры тым, што рост даходаў закране толькі асобныя катэгорыі. Гэтак з 4 красавіка бензін і дызель падаражаюць яшчэ на 3 капейкі. З 2 красавіка вырастуць і цэны на праезд у некаторых маршрутках. На 1 рубель 26 копеек вырасце базавая арэндная велічыня, што паўплывае на кошт арэнды дзяржаўнай нерухомасці. Для тыпавой кватэры сума за камунальныя паслугі вырасце прыкладна на 22,5 рублі. Цэны на электраэнергію і газ павялічваюцца на 7%. Для часткі самазанятых і прадпрымальнікаў з'явіцца дадатковая фінансавая нагрузка, а менавіта пачнуць налічваць пеню за нявыплачаныя ўнёскі ў фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. Крыху больш, чым на 14 рублёў скароцяць дапамогу на пахаванне, велічыня якой пераглядаецца штомесяц і залежыць ад сярэдняга заробку ў краіне за пазамінулы месяц. Ну і вядома ж, трэба яшчэ больш кантролю. Уводзяць абавязковую дактыласкапію грамадзянаў Беларусі ад 14 да 75 гадоў, калі яны атрымалі замежнае грамадзянства, від на жыхарства ці іншы дакумент і апавясцілі пра гэта чыноўнікаў. І яшчэ трохі адначасова сумнага і смешнага. У беларускіх крамах больш нельга будзе купіць піва з так званых несяброўскіх для рэжыму краінаў. У прыватнасці з краінаў еўразвязу, Вялікай Брытаніі і Аўстраліі. Пашанцуе з фінансамі ў другім месяцы вясны нямногім катэгорыям. Гэтак з 1 красавіка павялічацца заробкі дырэктараў школаў і іх намеснікаў. Даход вырасце таксама ў кіраўнікоў структурных і адасобленых падраздзяленняў ВНУ і некаторых установаў дадатковай адукацыі дарослых. З 4 красавіка павялічыцца памер сотневых. Яны складуць 13 рублёў для працаўнікоў, якія накіроўваюцца ў службовыя камандзіроўкі па Беларусі. 5 красавіка ў беларускіх школах завяршаецца рэгістрацыя на цэнтралізаваны экзамен. Рэгістрацыя на цэнтралізаванае тэставанне пройдзе з 9 да 22 красавіка. Падрабязней пра красавіцкія змены на belsat.eu. Між тым, Беларуснафта фіксуе рост продажаў паліва на АЗС у прымежных раёнах, у сярэднім да 20%, а на асобных станцыях нават у 2-3 разы. Асноўныя прычыны – сезоннае павелічэнне трафіку і рэзкі рост цэнаў на паліва ў суседніх з Беларусю краінах на фоне блізкаўсходняга крызісу.
У Беларуснафце запэўніваюць, не варта баяцца дэфіцыту паліва ў Беларусі. Маўляў, лагістыка і пастаўкі з НПЗ дазваляюць пакрываць дадатковы попыт. Больш за тое, павышаная цікавасць замежнікаў да беларускіх заправак разглядаюць як магчымасць павялічыць прыбытак. Пры гэтым ажыятаж называюць часовым. Чакаецца, што попыт неўзабаве стабілізуецца, асабліва калі кошты на паліва ў суседніх краінах пачнуць зніжацца. У Менску да 5 красавіка ў шэрагу раёнаў будуць часова адключаць халодную ваду. Пра гэта паведамляе Менскводаканал. Прычына, маўляў, у планавых рамонтных працах у сетках водазабеспячэння. Першыя адключэнні ўжо адбыліся ўвечары 30 сакавіка і закранулі некалькі вуліц у розных частках гораду. Сёння ж увечары і аж да раніцы без вады застануцца жыхары асобных дамоў на вуліцах Балотнікава, Петрусяброўкі, Сярова і іншых. Акрамя таго, у Менскводаканале папярэджваюць, падчас работы ў суседніх дамах магчыма часовае пагаршэнне якасці вады. Жыхарам рэкамендуюць загадзя зрабіць запасы і сачыць за афіцыйнымі паведамленнямі. Адключэнні таксама працягнуцца 1, 2, 3 і 4 красавіка ў розныя гадзіны і па розных адрасах, па якіх менавіта глядзіце на сайце Белсату. На гэтым тыдні ў Менск прывязуць знакамітую карціну Марка Шагала «Прагулка». Палатно станецца галоўным экспанатам часовай экспазіцыі выстава аднаго шэдэўру ў Нацыянальным мастацкім музеі. Яе адкрыццё запланавалі на пачатак красавіка. «Прагулка» – адна з самых пазнавальных работаў мастака, на якой адлюстраваны родны Шагал у Віцебск ва ўнікальнай і паэтычнай манеры. Дакладную дату адкрыцця выставы абяцаюць паведаміць блізкім часам. Ну і даволі сімвалічная дэталь: у французскім горадзе Сен-Поль-де-Ванс, дзе жыў Марк Шагал, адкрылася прымеркаваная да Дня волі беларуская мастацкая выстава «У выгнанні». Праект «Tales and Stories» аб'яднаў беларускіх мастакоў, вымушаных пакінуць радзіму. У экспазіцыі жывапіс, скульптуры і інсталяцыі, прысвечаныя тэмам памяці, цела, свабоды і траўмы. Сярод удзельнікаў Яна Чарнова, Наста Рыдлеўская і Марыя Гвардзейцава. Выстава сталася адной з першых маштабных прэзентацыяў беларускага мастацтва на поўдні Францыі. Арганізатары падкрэсліваюць, гэта не толькі пра мастацтва, але і пра голас беларусаў у выгнанні. Падрабязнасці на сайце Белсату. У Польшчы раскрылі схему выдачы фіктыўных запрашэнняў на працу, паводле якіх замежнікі атрымлівалі візы. Паводле польскай памежнай аховы як мінімум 230 грамадзянаў Беларусі ўехалі ў краіну з такімі дакументамі. Расследаванне ў справе арганізацыі незаконнага мінання польскай мяжы вялі са снежня летась і ў выніку выйшлі на фірму ў Лодзі, зарэгістраваную на грамадзянку Украіны. 40гадовую жанчыну затрымалі 25 сакавіка. Следства мяркуе, што кампанія не вяла рэальнай дзейнасці і выкарыстоўвалася для афармлення запрашэнняў за грошы да 400 еўраў за дакумент. Усяго падалі каля 500 заяваў аб намеры працаўладкаваць замежнікаў. Падазраваная магла дзеяць у складзе групы, ёй пагражае да 8 гадоў пазбаўлення волі за арганізацыю незаконнага мінання мяжы і фальшавання дакументаў. Расследаванне трывае. Сябры, сёння ўначы, верагодна, можна будзе паназіраць за палярным ззяннем. Справа ў тым, што на сонцы адбылася ўспышка найвышэйшага класу. У выніку выкід каранальнай масы, які можа закрануць нашу планету. Паводле навукоўцаў, унутры сонечнага рэчыва нашая планета будзе знаходзіцца ад 2 да 3 сотняў, і менавіта ў ноч на 1 красавіка часцінкі плазмы наблізяцца да зямлі. У гэты час павышаецца імавернасць узнікнення палярных ззянняў, у тым ліку ў Беларусі. Апошні раз такія магутныя ўспышкі на сонцы фіксавалі ў лютым. Усё гэта, канечне, вельмі добра, але не забывайце сачыць за сваім здароўем, на якое, як вядома, падобныя сонечныя ўспышкі могуць уплываць негатыўна. Сёння адзначаюць 4-ю гадавіну разні, якую ўчынілі расійскія акупанты ва ўкраінскай Бучы. У Кіеў прыбылі вярхоўная прадстаўніца еўразвязу ў вонкавых справах і палітыцы бяспекі Кая Калас і міністры замежных справаў Нямецчыны, Польшчы, Латвіі і Літвы. У праграме візіту наведаць Бучу і перадаць энергетычнае абсталяванне ўкраінскай чыгунцы. Жахлівыя здымкі закатаваных расейцамі цывільных тады ўзрушылі ўвесь свет. Такая моцная еўрапейская прысутнасць у гэты дзень дэманструе, што справядлівасць за гэтыя ды іншыя расійскія зверствы непазбежная, адзначыў кіраўнік украінскага МЗС Андрэй Сыбіга.
Напярэдадні ж Сыбіга паведаміў, што яшчэ 8 краінаў еўразвязу пацвердзілі гатовасць далучыцца да пагаднення аб спецтрыбунале ў справе расійскай агрэсіі. Бучу ў Кіеўскай вобласці вызвалілі ад расійскіх войскаў у канцы сакавіка 2022-го. Амаль адразу пасля гэтага украінскія ўлады і міжнародныя журналісты зафіксавалі масавыя пахаванні цела людзей на вуліцах і прыкметы пазасудовых смяротных пакаранняў. Шмат якія загінулыя былі са звязанымі рукамі, некаторыя са слядамі катаванняў. Паводле украінскай пракуратуры і ААН у Бучы былі забітыя сотні мірных жыхароў. Дарэчы, Лукашенка спачатку падтрымліваў версію расійскай прапаганды, называючы падзею ў Бучы інсцэнізацыяй псіхалагічнай аперацыі захаду. Летась жа ў інтэрв'ю часопісу «Тайм» назваў падзею ў Бучы страшнымі і прызнаў, што яны яго шакавалі. Пры гэтым працягваў дапускаць, што ўсё магло быць інсцэнізацыяй і заклікаў да міжнароднага расследавання. У Менску два зайцы нешта не падзялілі на паркоўцы, дзе стаяць новыя джылі і белджы. Хіба не здолелі разабрацца, якое ж аўта выбраць? Без каментара. Сябры, на гэтым развітваюся. Стаўце лайк, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Заставайцеся з Белсатам. Да пабачэння.